Ці вы ведалі, што ў 19 стагоддзі палова жыхароў Францыі ўвогуле не размаўляла на французскай мове. Тое, што мы ведаем як французская мова, гэта парыжскі дыялект, які быў проста праз школьную адукацыю навязаны ўсім іншым жыхарам краіны. І гэта ідэальны прыклад, чаму вы не можаце глядзець на гэтыя дзяржавы мінулага як проста такіх продкаў сучасных дзяржаў. Бо у большай частцы гэтай тэрыторыі да 18 стагоддзя гэтыя людзі ўвогуле не лічылі сябе французамі ў нашым разуменні. Гэта ўсё на поўначы называлі ланжэс дэуі. У 19 стагоддзі іх усіх называлі патуа. Гэта значыць, што гэта такая ламаная французская мова несапраўдная. Але ну ўвогуле гэта ўсё асобныя мовы. Ну, бургундская, яна не заўжды агульна зразумелая з пікардыйскай нават. І тут ужо няма што казаць нават пра эльзаскую, якая дыялект нямецкай, і брэтонскую, якой увогуле бліжэй за ўсё валійская мова, гэта кельцкая. А на поўдні гэта ўвогуле аксітанская мова, і яна не мае нічога агульнага з французскай. Бо тое, што на поўначы яшчэ неяк можна запісаць у дыялекты. Аксітанская не мае ўвогуле нічога агульнага з французскай мовы, ёй бліжэй за ўсё каталонская. Прычым у аксітанскай мовы ўвогуле велізарная пісьмовая свая культура. Мы маем больш за 20 тысячаў захаваных тэкстаў на гэтай мове з 10-13 стагоддзя. Прычым яна была значна больш прэстыжнай за парыжскую гаворку. Прычым ёсць дакладныя доказы таго, што вельмі вялікая колькасць гэтых людзей не лічыла сябе французамі ўсё сярэднявечча, напрыклад. Нехта пачаў сябе адчуваць французам ужо ў 15 стагоддзі, бо там шла 100гадовая вайна з англічанамі. Яны вельмі чётка адасаблялі сябе ад англічанаў. Шмат хто пачаў лічыць сябе французам толькі ў 18-17 стагоддзі. Але мова распаўсюджвалася яшчэ павольней. І вось менавіта праз усеагульную адукацыю французская дзяржава менавіта і пачала ўсіх прымушаць размаўляць на парыжскім дыялекце. Хоць нават у сярэдзіне 19 стагоддзя ёсць сведчанне, што працоўныя ў мясцовасці Лімузен, яны баранілі французскую рэспубліку і ўсе скандзіравалі лозунгі за рэспубліку на сваёй роднай мове. Нават у 60-е годы у рэгіёне Авернь было шмат бацькоў, якія турбаваліся, што іхнія дзеці дрэнна ведаюць французскую мову. Але фактычна людзі самі пакідаюць гэтыя свае рэгіянальныя мовы на карысць французскай, бо французская дае доступ да нармальнай працы. Але ўсе гэтыя людзі мінулага гэта не былі нейкія недаробленыя французы, якіх трэба было навучыць, як быць французамі. Так? Гэта былі проста асобныя людзі са сваёй комплекснай ідэнтычнасцю, якую яны у выніку згубілі.